78-й, 79-й год, 80-й у Віцебску кожнае лето праводзіліся археалагічныя раскопкі. Я ў гэты час заканчиваў мастацкую школу, і летом мне даводзілася працаваць з імі як мастаку. Такія цікавыя гісторыкі былі, як Ольга Николаевна Левко, Михаил Саныч Ткачоў, Леонид Калядзінскі, Татьяна Бубенька. Вось. І тое, што яны знаходзілі, мне прыходзілася занатоўваць тушью, пёркам, вось, як экспанаты. Вот. І для сябе я таксама нешта замалёўваў, там знаходкі з разцоў, і іншыя рэчы. І я знайшоў нейкія старыя свае замалёўкі і зрабіў 2 графічных ліста, прысвечаныя гэтай тэме. Ось, у тэхніцы афорта. Ось. Просто як бы графічны ліст, толькі я гэта перавёў у графіку. Гэта адзін ліст. Другі ліст у мяне прысвечаны віцебскім храмам, якія былі на чарцяжы горада Віцебска 1642 год, кажется. Ось. Я дагэтуль даже і не ведаў, што такое магло быць у горадзе Віцебску. Просто не было ніякай інфармацыі. Ось. Гэтыя храмы былі драўляныя, і моя попытка была неяк там нешта рэстаўрировать, як бы. Вот так.